Другая палова жніўня традыцыйна праходзіць вельмі ўрачыста ў віцебскай дыяцэзіі. Шматлікія вернікі збіраюцца ў Браславе, каб прыняць удзел ва ўрачыстасцях Маці Божай валадаркі азёраў. Абраз, што месціцца ў браслаўскім касцёле, цудадзейны. Гэта пацвярджае і вялікі культ сярод вернікаў розных канфесій у Беларусі. Браслаўшчына, асабліва ў жнівеньскі вось гэты перыяд збірае не толькі пілігрымаў, але моладзь і гасцей таксама з іншых краін свету. І гэта значная падзея. І таксама можна назваць пэўнай традыцыяй Браслаўскага фэсту Маці Божай Каралёвай азёраў. Да Марыі Браслаўскай прыходзяць старыя і маладыя. Сёлета святкаванне ў Браславе пачалося правядзеннем 7-й дыяцэзіяльнай сустрэчы моладзі. Галоўны дэвіз спатканняў гучаў так: «Пакліканні – дар Божай любові». Маладыя людзі ў малітвах і разважаннях стараліся зразумець Божую волю ў сваім жыцці. Много молодежи, это всегда хорошее настроение, потому что мы общаемся, мы дружим. Все это объединяет нас, всю диацезию, и не только, ведь приезжают из Вильнюса, и из других городов, получается международные встречи. Кульмінацыяй браслаўскага фэсту стала ўрачыстая святая імша на алтары, караблі. Узначаліў яе апостальскі нунцый у Беларусі арцыбіскуп Клаўдыо Гуджэротці. Апрача яго і ардынарыя віцебскай дыяцэзіі біскупа Владзіслава Бліна прысутнічалі шаноўныя госці. Былі прысутныя таксама святары з Беларусі і замежжа. Галоўнае, каб Евангелие, Божье приказанне, молитва, быць святым у святасці, быць разам з Христом. Будзеш з Богом, то і Бог табе заўсёды будзе благаславіў. Усяго самага найлепшага. Трымаць, нехай Бог благаслаўляюць. І святароў, і ўсіх, у каждага чалавека. Сама літургія была не зусім звычайнай, таму што падчас набажэнства адбыліся дыяканскія і святарскія пасвячэнні. 4 маладыя чалавекі, завяршыўшы неабходную падрыхтоўку ў семінарыі, публічна выказалі жаданне выконваць у касцёле святарскую паслугу. Дыяканскія пасвячэнні прыняў семінарыст Іван Кароткін, а святарскія – дыяканы Валерый Марціноўскі, Антон Лагунёнак і Вячаслаў Адамовіч. Арцыбіскуп Клаўдыо Гуджэротці прамовіў да іх словы гаміліі. «Дарагія кандыдаты», – сказаў ён, – «вы будзеце служыць гэтаму народу, які мае сваю веру, сваю мову, сваю культуру. І гэта вялікая адказнасць. Касцёл патрабуе ад вас вельмі шмат, але таксама вельмі шмат дае. Мы ўсе гатовы вам дапамагчы», – запэўніў арцыбіскуп Гуджэротці будучых святароў. Нязменным момантам у пасвячэннях з'яўляецца літанія да ўсіх святых. Падчас гэтай малітвы кандыдаты ляжалі крыжам, просячы Бога прыняць іх ахвяру і спаслаць Духа Святога. Адна з асноўных задач дыякана ў каталіцкім касцёле – абвяшчэнне Божага Слова. Менавіта таму арцыбіскуп Клаўдыо Гуджэротці сімвалічным жэстам перадаў юнаку Евангелі, перад гэтым прамовіўшы малітву пасвячэння і ўсклаўшы на галаву кандыдата рукі. Пасвячэнне дыяканату – гэта першая прыступка ў сакраменце святарства. Конечно, сёння быў для мяне асабіста таксама хвалюючы дзень і таксама вельмі радасны, бо гэта была маёй мэтай, бо я прыйшоў у семінарыю, каб стаць святаром, а сёння ўжо адбылася першая ступенька да святарства. Аднак асаблівую ўвагу варта засяродзіць на пасвячэннях прэзбітарату. Праз іх дыяканы становяцца святарамі. Іх галоўная задача – успамагаць біскупа ў яго місіі і служэнні. У будучыні маладыя святары будуць прызначаныя на адпаведныя пляцоўкі. Яны будуць самастойна і адказна весці Божы народ да збаўлення. Мне здаецца, што тыя маладыя святары, яны для нас усіх, асабліва для маладых, для ўсіх людзей, это такі ўзор, такі прымер таго, як варта аддаць сваё жыццё Богу. Што на той дарозе сапраўды можна быць шчаслівым. Вельмі цешуся, што гэта адбылося тут, у Браславе, каля Маці Божай валадаркі азёраў, бо гэта для нашай дыяцэзіі вельмі святое месца. Маці Божая апякунка нашай дыяцэзіі нас апякуе, нас захоўвае, ахоўвае, нам дапамагае, і таму у такім сэрцы малітоўным нашай дыяцэзіі это вельмі прыемна прыняць гэты вялікі дар. Самым істотным момантам падчас пасвячэнняў з'яўляецца ўскладанне рук і малітва пасвячэння.
Падчас яе кандыдатам удзяляецца дар Духа Святога для выканання прэзбітарскага абавязку. Непасрэдна пасля малітвы пасвячэння пасвечаныя надзяваюць на сябе стулу і арнат, што з'яўляецца знешнім знакам іх служэння, якое з гэтага часу яны будуць здзяйсняць у літургіі. Гэтае служэнне больш поўна выяўляюць таксама іншыя знакі. Намашчэнне рук азначае асаблівы ўдзел прэзбітараў у святарстве Хрыста. Уручэнне ім хлеба і віна паказвае на абавязак кіравання цэлебрацыі Эўхарыстыі і наследавання укрыжаванага Хрыста. Пацалунак і абдымкі біскупа – гэта нібы пячаць, што пацвярджае прыняцце іх у яго служэнні. Урачыстасць адбылося цудоўнае, не было і ні дажджу, і не было ні спякотна. Усё было цудоўна. Цудоўна і тое, што быў нунцый, прадстаўнік апостальскай сталіцы. Адчувалася, што касцёл – гэта адна вялікая сям'я. Ці то ён у Браславе, ці то ён у Рыме, ці то ён дзе б ён не быў, ён адзін касцёл. Той, хто церпіць, той, хто радуецца. Гэта мы адно. І дзякуючы таму, што прысутнічаў нунцый, прадстаўнік папы рымскага, мы адчувалі, што мы адно, адзіны дом Божы. Арцыбіскуп Клаўдыя Гуджэротці падчас літургіі прызнаўся, што ён упершыню праводзіў гэты абрад і таму вельмі хваляваўся. У якасці ўдзячнасці маладыя святары падарылі яму і іншым шаноўным гасцям кветкі. Скажу адразу, што яшчэ не да канца адчуваю гэта, бо гэта перапаўняе мяне радасць, перапаўняе мне за ўсё гэта радасць перадусім. Але так сабе падчас імшы вырашыў задумацца над святарствам, над прыняццем гэтага. І прыпомніліся мне проста словы святара, які вёў у нас рэкалекцыі, сказаўшы простыя словы, што святарства – гэта дар ад Бога. Ты тут нічога не заслужыў, толькі Пан Бог дае гэты дар, а табе застаецца толькі яго прыняць. І вось з гэтым перажываю зараз, ну і радуюся, сапраўды радуюся, бачучы ліцы, шчаслівыя ліцы сваіх бацькоў, родных, усіх астатніх людзей, якія сапраўды перажываюць разам з табой гэты сакрамент. У сучасным рухлівым свеце можна пачуць шмат розных адгалоскаў. Калі хтосьці хоча пачуць у сабе Божы голас, яму неабходна заглянуць у сваё сэрца. Таму што Бог прамаўляе ў цішыні. Ён ніколі не накідвае чалавеку сваю волю. Калі хочаш, ідзі за мной, кажа ён. Пажадаем жа маладым святарам моцы духа і адвагі на святарскім шляху. Няхай Езус, якому яны прысягнулі быць вернымі, успамагае іх і падтрымлівае. І няхай кожны з вас, дарагія гледачы, паспрабуе хоць зрэдку прыслухацца да Бога. Варта гэта зрабіць, таму што Ён – ісціна, Ён – дарога, Ён – жыццё.